Сквер імя Кастуся Каліноўскага мае з'явіцца ў Кіеве. З ініцыятываю праекту выступіў гомельскі актывіст Валер Сляпухін. І атрымалася. Пакуль, на жаль, не на радзіме нацыянальнага героя. Вітаю, спадарства. Сергей Падсасонны, студыя Белсат у жывым эфіры пра тысячы парушэнняў і недакладнасцяў на беларускай АЭС. Расследаванне ўжо выйшла, новыя імёны ў спісах палітвязняў і пятля санкцыяў, ды і іншыя тэмы ў нашым выданні. А пачынаем з Лондану, дзе распаліўся скандал вакол беларускага консульства. Збіты консул Беларусі. Прапаганда абвінавачвае дэмакратычную супольнасць, а ў Менску пад амбасадаю Вялікай Брытаніі нават сабралі пратэст у Менску. На сувязі з Лондану старшыня згуртавання беларусаў Вялікай Брытаніі, спадар Мікола Пачкаеў. Вітаю вас. Добрый день, вітаю. Спадар Мікола, што на гэтую хвіліну вядома вам, што вядома дэмакратычнай супольнасці ў Лондане наконт гэтага здарэння непрыемнага, якое адбылося са збіццём консула Беларусі? Ну, гэта найперш пытанне да брытанскай паліцыі. Пачалося следства у, як я магу разумець, у крымінальнай справе. Для ўсёй беларускай супольнасці гэта стала вялікай нечаканасцю, вельмі непрыемным сюрпрызам, таму што на працягу доўгага часу беларуская супольнасць, пратэстуючая, зарабіла вельмі добрую рэпутацыю в вачах праваахоўных органаў, паліцыі. Я нагадаю, што, можа, слухачы Белсату не ведаюць, у Брытаніі за 1,5 гады было праведзена каля 200 пратэсных акцый рознага гатунку беларускай супольнасці. Усе яны былі вельмі мірныя. І гэтая акцыя, якая адбывалася раней, у нядзелю, нічым не адрознівалася. Гэта была акцыя з кветкамі, стужкамі, прамовамі. Гэты інцыдэнт адбыўся больш за 3 гадзіны пасля сканчэння гэтай акцыі, і арганізатары гэтай акцыі яны упэўніліся, што людзі разышліся. Вось 3 з чымсьці гадзіны пазней нешта адбываецца каля амбасады, аб чым мы даведваемся з сацыяльных сетак і заяў беларускіх уладаў. І, канешне, выклікае абурэнне, што беларускія прапагандысты спрабуюць абвінаваціць беларускую супольнасць, такую як чат-групу «Надзея», у нейкай датычнасці, хаця гэта абсалютна не адпавядае сапраўднасці. Што тычыцца гэтых удзельнікаў гэтага інцыдэнту, бо прапаганда даволі актыўна размяшчае фотаздымкі, нібыта гэтыя людзі таксама удзельнічалі раней у акцыях дэмакратычнай супольнасці пад амбасадай у тым ліку. І тут ці гэта інцыдэнт, у якім удзельнічаюць людзі, якія дапусцілі вялікую сур'ёзную памылку, за якую трэба перапрасіць і якой не павінна адбыцца, ці гэта нейкая правакацыя? Як вы гэта бачыце? Па-першае, як да чат-групаў, якія створаны для самакаардынацыі новай дыяспоры, можа далучыцца кожны чалавек, так і на пратэсныя акцыі беларускія на працягу гэтых апошніх 1,5 гадоў прыходзіла до 400 чалавек, не толькі беларусы, але і людзі, якія спачувалі іншых нацыянальнасцей, іншых грамадзянстваў. Дакладна, хто быў у гэтым удзельнікам гэтага прыкрага інцыдэнту, сказаць, я думаю, гэта пытанне зноў жа да паліцыі, ідзе следства. Што тычыцца, ці гэта была правакацыя, на мой погляд, я бы не спяшаўся з такой высновай. Наколькі я магу зрабіць з прачытаных у сацыяльных медыях выснову,
тут было збег обставин, які було вельми тяжко предсказати, тому це було хоча й кримінальний випадок. Не кримінальний, а хоча й нещасливий випадок. Але, що тичиться перепрошенням, я думаю, що виноваті особи тут якраз перепрошення буде недостатково. Було учинено гвалтовне правопорушення, а у Англії до гвалтовних правопорушень ставиться вельми строго, буде слідство і хоча за все буде суд у гэтай справе. Гвалту, безумоўна, не павінна адбыцца, незалежна ад таго, якія настроі пануюць сярод таксама беларускай эмігранцкай супольнасці. Вядома, што гэтыя настроі самыя розныя, ад спакойных да вельмі радыкальных, як і ў кожнай групе, але таксама ідзе выкарыстанне гэтай сітуацыі прапагандай вельмі моцная. Сёння адбыўся такі пратэст, на які звычайна звозяць прапаганда сваіх людзей з плакатамі, з выказваннямі пэўнымі пад амбасадай Вялікай Брытаніі ў Менску, дзе гучыць патрабаванне расследавання і гэтак далей. Але расследаванне ідзе. Што можна адказаць у гэтай сітуацыі прапагандыстам? Нас гэта, першае, не дзівіць, што прапагандысты выкарыстаюць, калі яны выкарыстоўвалі несчастных мігрантаў вельмі цынічна, то яны выкарыстаюць і любы інцыдэнт, самы прыкры. І гэта, канешне, абурае, што яны накладаюць віну з нейкіх індывідаў на арганізаваную дыяспору, якая, як я кажу, на працягу доўгага часу рабіла ўсё і паспяхова, каб акцыі, якія арганізуюцца беларускай дыяспорай, праходзілі мірна і ў рамках абсалютна закона і наглядам паліцыі, ўсё як мае быць. Што тычыцца настрояў, так, трэба здаваць сабе справу, што тут не толькі людзі, якія жывуць у дыяспоры, кожны дзень чытаюць гэтыя абуральныя, абсалютна абуральныя навіны з Беларусі, але сёння сярод дыяспораў ёсць людзі, якія асабіста прайшлі праз гэтыя катаванні, якія ведаюць людзей, якія прайшлі праз гэтыя катаванні, яны прынеслі гэтую травму з сабою у дыяспору. Гэта можа не праяўляецца кожны дзень, але у пэўных абставінах гэта праяўляецца. Гэта наступствы. І я хочу сказаць, гэтай прычыны толькі наступнае, што сёння дзеля поспеху і перамогі у гэтай барацьбе, якую вядзе беларускі народ у Беларусі, і беларусы, якія апынуліся ў замежжы, патрабуецца як рашучасць, трываласць, цвёрдасць, зацятасць, гатовасць, скажем, у Беларусі ў меншай ці большай спосаб да рызыкі, гэтак і максімальная дысцыпліна і самадысцыпліна. Гэта тое, што сёння патрабуецца для беларускай справы ў адным пакеце. Пры гэтым вось такі інцыдэнт, які разавы, але які наносіць вельмі негатыўны след на рэпутацыі ўсёй дыяспары беларускай. Як мы павінны змагацца з гэтым, каб запабегчы альбо цяпер адбудаваць, канешне, гэты непрыемны момант у рэпутацыі беларусаў? Я не чакаў бы, што рэпутацыя беларусаў аж так моцна пацерпіць, таму што брытанцы правядуць аб'ектыўнае следства і, як я ўжо сказаў, гэты інцыдэнт адбыўся праз нешта 4 амаль гадзіны пасля сканчэння мірнай акцыі, якая арганізоўвалася дыяспорай. Якія людзі бралі ў гэтым удзел, пакуль невядома, гэта высвятляе паліцыя. І у меня няма ніякіх сумніваў, што выснова паліцыі, выснова следства будзе тая, што арганізаваная беларуская дыяспора не мела да гэтага ніякага дачынення, а арганізатары пратэснай акцыі, якая адбылася на 4 гадзіны раней, зрабілі ўсё, да чаго яны былі абавязаны, каб забяспечыць яе мірны законны характар і упэўніцца, што
акцыя належным чынам была скончана. Кажа старшыня згуртавання беларусаў у Вялікай Брытаніі Мікола Пачкаеў. Дзякую вам, спадар Мікола, за гэтую размову. Мы ж, спадарства, змяняем тэму. Адна з самых спрэчных АЭС у гісторыі. Больш міжнародных скандалаў выклікала толькі іранская ядравая праграма. Беларуская атамная электрастанцыя ўжо год працуе з рэгулярнымі аварыйнымі спыненнямі, якія ўлады не ўтойваюць ці практычна не каментуюць. Аднак, дзякуючы атрыманай ад кіберпартызанаў эксклюзіўнай інфармацыі, нашы журналісты-расследавальнікі падрыхтавалі адмысловы матэрыял, дзе падрабязна распавядаюць, як і з якімі недахопамі дзейнічае першая беларуская АЭС. Расследаванне можна паглядзець ужо цалкам на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс, а ўжо зараз прапаную спадарству фрагмент. Але ўжо праз дзень пасля афіцыйнага запуску увечары 8 лістапада новая станцыя ўстала. У ходзе праведзеных выпрабаванняў выяўленая неабходнасць замены асобнага электратэхнічнага вымяральнага абсталявання. Работы для замены дадзенага абсталявання ажыццяўляюцца згодна з тэхналагічным рэгламентам. За першы год працы станцыю адключалі ад сеткі прынамсі 8 разоў. Нашыя падлікі кажуць, сумарная напрастойвала прыкладна 40% ад усяго свайго працоўнага часу, або 149 дзён з 365. Паводле ацэнкі беларускага эколага-эканаміста Тацяны Новікавай і эксперта «Экадом» Паўла Гарбунова, кожны дзень прастою аднаго рэактару Астравецкай АЭС каштуе 2 мільёны 340 тысяч долараў. Атрымліваецца, аварыйныя спыненні на беларускай станцыі сумарна каштавалі ў 348 мільёнаў 700 тысяч долараў. Гэтай восенню кіберпартызаны перадалі нам дакументы, якія, магчыма, і раскрываюць прычыны частых збояў. У атрыманай намі табліцы 18 тысяч выяўленых недахопаў першага блоку. Па стане на кастрычнік 2021 года 5 тысяч з іх не былі ліквідаваныя. С таким количеством недоделок переводить энергоблок из опытно-промышленной эксплуатации в промышленную эксплуатацию никакого смысла не было. Недахопы зафіксавалі Дзяржбуднагляд, Дзяржатамнагляд, МНС ды іншыя органы кантролю. Эксперты адзначаюць, што дакумент выглядае толькі як частка заўваг, якія датычаць пераважна пусканаладачных працаў і дапаможных сістэмаў першага энергаблоку і не закранаюць рэактара. У пачатку снежня спіс дэфектаў АЭС абнавіўся. Цяпер ён утрымлівае каля 3000 заўваг. Экономичная выгода от такой угоды застаецца под сумневом. Хоть станция имелась зрабіць Беларусь больш незалежнай, але ў выніку стала яшчэ адным рычагом ціску Расіі на Беларусь. Цалкам, спадарства, гэтую праграму ўжо можна глядзець на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Яна выстаўлена літаральна гадзіну таму і збірае вельмі высокія прагляды. На дадзены момант прагледзелі 10 тысяч гледачоў. Спадарства, заахвочваю зазіраць і абавязкова глядзець яшчэ больш. Стаўце лайкі і пішыце каментары. Прасоўваем гэтае відэо, бо гэтае відэо лёсавызначальнае для кожнага з нас. Тысячы неадпаведнасцяў, а калі дакладна 14 330, 144 дэфекты. І журналістка Белсату, праграма «Давайте разбірацца», Вольга Ратмірова ўжо ў студыі. Вітаю. Вітаю. Вольга, гэта колькасць, якая павінна спыніць усю гэтую станцыю, але яна працягвае нібыта дзейнічаць, як бы нічога не адбывалася. Што самае шакавальнае? Я думаю, что самое шокавальное это то, что новая атомная электростанция не працавала 40% свайго часу за мінулы год. Гэта было 8 спыненняў. І тыя недахопы, якія мы прааналізавалі, варта зазначыць, там ёсць незначныя, але ёсць і тыя, якія тычацца радыяцыйнай бяспекі, ёсць і тыя, якія вызначаюць гатовасць АЭС да надзвычайных сітуацыяў. І ўжо зараз мы можам казаць пра тое, што атамная электрастанцыя ў Астраўцы, яна не гатовая да надзвычайных сітуацыяў. Яна не гатовая, але сёння літаральна перад нашым выданнем з'яўляецца інфармацыя пра тое, што Міністэрства надзвычайных сітуацыяў дапускае да эксплуатацыі другі энергаблок. Так, як бачыла. Хачу зазначыць, што менавіта калі прааналізаваць заўвагі па АЭС, і гэта таксама адзначалі эксперты, менавіта МНС найбольш
уважліва аналізавала стан канкрэтна АЭС і больш за ўсё за ўваг канкрэтна па МНС. Гэта сістэмы пажаратушэння, якія не працуюць, гэта сістэмы, якія нават не ўсталяваныя і нават не закупленыя. Таксама вось гэтая колькасць дакументаў, якую нам прадаставілі кіберпартызаны, яна вельмі вялікая. Гэта агромная колькасць. Я ведаю, што вы працавалі некалькі месяцаў над гэтымі дакументамі і, канешне ж, не адзін чалавек гэта рабіў, гэта цэлая каманда. Наколькі складана было працаваць і знаходзіць гэтыя памылкі, калі мы гаворым пра 14 330 неадпаведнасцяў? Ну, тут трэба глядзець з некалькіх бакоў і аналізаваць іх неадпаведнасці, якія былі выпраўленыя, неадпаведнасці, которые паўтараюцца, которые выпраўляюць і яны зноў з'яўляюцца, і гэта кажа нам пра тое, што ёсць праблемы. І таксама ёсць, напрыклад, недахопы нязначныя такія, там, як перагарэла лямпачка, напрыклад, да, ці неслушна аформленыя дакументы, і ёсць сапраўды заўвагі, якія тычацца бяспекі, якія тычацца ядзернай бяспекі. Вось. І тут, да, сапраўды мы працавалі прыкладна 4 месяцы. Гэта была каманда беларускага расследавальніцкага цэнтра і таксама карэспандэнты з навінаў. Вось. І мы кансультаваліся з экспертамі для таго, каб зразумець маштабы гэтых праблем. І мы можам сказаць, што на дадзены момант, на пачатак снежня, 3000 праблемаў, яны застаюцца, станцыя з імі працуе, і наступствы, якія могуць быць, ну, тут прагназаваць вельмі цяжка. Ніхто не ведае, чым гэта можа скончыцца. Ці вы спрабавалі, звярталіся па афіцыйны каментар? Так, канешне, мы звярталіся па афіцыйны каментар да Белэнерга, мы звярталіся па афіцыйны каментар да галоўнага інжынера, таму што ён адказны і мусіць ведаць, што адбываецца ў яго на аб'екце. Акрамя таго, мы звярталіся і патэлілі нават гендырэктару, на што ён сказаў, што няма ў чым тут разбірацца, я каментары не даю, і, ну, вось такі адказ. Пра тое, што спадарства на БелАЭС ёсць праблемы, казалі беларускія эколагі, грамадскае аб'яднанне «Экадом» і беларуская антыядравая кампанія. Як толькі ва ўладаў з'явіўся намер пабудаваць станцыю, само рашэнне займець такі небяспечны аб'ект было прынята з парушэннямі, без уліку меркавання як беларусаў, бліжэйшых суседзяў і літоўцаў і міжнароднай супольнасці. Шматлікія здарэнні толькі умацоўвалі словы эколагаў пра небяспеку станцыі. Сяброўка рады «Экадом» пракаментавала Белсату, чым жа можа абярнуцца публічнае выкрыццё рэальных хібаў сяк-так, але працуючай БелАЭС, на якой збіраюцца запускаць, увага, другі рэактар. А когда здесь мы видим, что есть куча недоделок и непонятно зачем тогда, в общем, куда мы бежим? Что кому хочется доказать тем, что вот она там работает. И рисковать здоровьем, безопасностью, там, жизнью людей, мне кажется, что это совершенно безнравственно и недопустимо. Я боюсь, что, конечно, в первую очередь они начнут искать того, откуда утекла информация, вместо того, чтобы заниматься как бы устранением неполадок. Ну, с другой стороны, все-таки я думаю, что все-таки не совсем без мозгов люди работают, и это заставит как-то, более серьезно отнестись к тому, что происходит. Возможно, более серьезно отнестись, вот сейчас собираются там второй реактор запускать, делать физический пуск, потому что, конечно, мне кажется, что то, что за станцией, условно говоря, мы следим, и во всяком случае те люди, которые отвечают за какие-то части, за какие-то работы, за объекты, вот тоже будут об этом думать и будут не как бы заниматься не тем, что они будут там лучше прятать информацию, а будут лучше выполнять свою работу. На жаль, як мы бачым з досведу, вельмі часта атрымліваецца, што чыноўнікі акурат займаюцца тым, што хаваюць гэтую інфармацыю. Але
Ёсць тыя, хто ўсё ж такі яе здабывае, а вы яе журналісты незалежныя апублічваеце, і мы пра гэта таксама размаўляем. Калі вы глядзелі, калі аналізавалі гэтыя дакументы ўсёй камандай, як вы гэта бачылі? Ці беларуская АЭС тут унікальная па такой колькасці неадпаведнасцяў і дэфектаў, ці гэта стандартная з'ява? Я думаю, што па колькасці скандалаў і па колькасці дзён, якія прастойвае АЭС, яна сапраўды унікальная. І тут хочацца ўзгадаць досвед іншых краінаў. Мы ведаем, што фіны будуюць электрастанцыю, у іх будуюць французы, дык вось гады не могуць прыняць яе проста таму, што не пагаджаюцца недахопы гэтыя ліквідаваць пасля прыёмкі. Кажуць, дапрацуйце, перарабіце праект, зрабіце, змяніце для таго, каб мы былі ўпэўненыя ў тым, што гэта бяспечна. То, што мы бачым зараз, і тое, што кажуць эксперты, гэта спешка і жаданне здаць пахутчэй. Мы ведаем, што Лукашенко прыязджаў на адкрыццё, і на наступны дзень АЭС устала. Гэта сапраўды шакуе гэтыя моманты, бо беларусы, фактычна кожны беларус ведае, што такое ядравая энергетыка, бо чарнобыльскую катастрофу, калі не то што памятаюць, але перажылі многія усе на сваім здароўі, і дзяцей, блізкіх, там суседзяў, тысячы людзей пакінулі свае дамы, мы ўсё гэта маем у нашай краіне, і гэта здзіўляе. Але яшчэ ёсць іншы фактар эканамічны, бо калі мы туды-сюды ўключаем гэтую электрастанцыю, гэта таксама каштуе. Ці тут не атрымліваецца, што гэта электрастанцыя, якая цягне на дно ўсё гаспадарства? Мы зараз кажам аб тым, і эксперты кажуць аб тым, што зараз тэхналогіі настолькі адпрацаваныя, што хутчэй за ўсё гэта не экалагічная катастрофа, а фінансавая, сапраўды таму, што, як падлічылі эколаг і эканаміст арганізацыі «Кадом», адзін дзень прастою беларускай АЭС каштуе бюджэту $2,5 мільёны. І гэта амаль $400 мільёнаў ужо за тыя дні, якія АЭС выходзіла з сваёй эксплуатацыі, не працавала проста. І гэта грошы, якія кладуцца на беларускі бюджэт. І гэта яшчэ адно пытанне эканамічнага характару. Куды дзяваць гэтую электраэнергію, калі яе не будуць набываць на захадзе, на што разлічвалі ў Менску? Бо гэтае пытанне пакуль што хіба ў Менску таксама застаецца без адказу. Дзякуй за гэтую размову. Журналістка Белсату, праграма «Давайте разбирацца» Ольга Ратмірова была спадарства маёй і вашай госцю. Заахвочваю да прагляду «Давайте разбирацца» ўжо на YouTube-канале Белсат Ньюс, той самы канал, на якім фактычна большасць з вас цяпер глядзіць нас. Змяняем тэму. Сёння 4-я гадавіна прыняцця дэкрэту аб лічбавай эканоміцы. Чаго ўдалося дасягнуць, што змянілася і што цяпер адбываецца з відавочна зведаўшай лукашэнкаўскую няміласць сферай IT. Мы пагаварылі з першым дырэктарам парку высокіх тэхналогіяў Валером Цапкалом. Когда мы говорим о так называемом декрете о цифровой экономике, мы должны понимать, что это все-таки в большей степени была пиар-акция, которая нацелена была на то, чтобы поймать хайп, который в то время был в отношении криптовалют, в отношении активного использования нетрадиционных инструментов для привлечения финансирования в стартапы, в начинающие компании, так называемый ICO, Initial Coin Offering. И это, в общем-то, казалось тогда очень перспективным направлением развития цифровой экономики и вообще современных финансов. Но прошло сейчас уже 4 года, и мы видим, что это оказался просто документ на бумаге. Парк высоких технологий, он просто продолжал развиваться как парк, ориентированы в большей степени на оказание услуг зарубежным заказчикам. И я вам так скажу, что вот этот вот перекос колоссальный, который существует между IT-индустрией и другими секторами экономики, вот этот вот разрыв, он как раз и ведет к тому, что люди вместо того, чтобы шли и зарабатывать такие же деньги в микроэлектронном производстве, в автомобилестроении, в строительстве, в медицине, не знаю, во всех других, в приборостроении, во всех других областях экономики, сегодня они понимают, что там полная безнадега, и они поэтому пойдут в IT. Но проблема, конечно, в том, что айтишники
народ очень гибкий, и многие из них, к сожалению, будут уезжать. Потерявший голову по волосам не плачет. На самом деле нам надо решать принципиально вопрос с экономикой Республики Беларусь. Нам надо формировать повестку дня будущего. Этой повестки у нынешнего режима нет. И его и быть не может. Потому что в том имидже, который сейчас существует в мире в отношении нашей страны, ни один здравомыслящий человек ни доллара не вложит в экономику Беларуси. А лукашэнкаўцы зноў вяртаюць крымінальную адказнасць за дзейнасць незарэгістраваных НДА. Гаворка пра законапраект аб змяненні кодэксаў. Чальцы палаты прадстаўнікоў прынялі яго адразу у двух чытаннях. Паводле праекту крымінальная адказнасць чакаецца за арганізацыю ці удзел у дзейнасці палітычнай партыі, грамадскага аб'яднання, рэлігійнай арганізацыі ці фонду, якія не прайшлі у вызначаным парадку дзяржаўнай рэгістрацыі. Калі ў дачыненні НДА набыло моц рашэння аб прыпыненні дзейнасці ці ліквідацыі, удзел у яе дзейнасці таксама караецца паводле крымінальнага кодэксу. Якое пакаранне прадугледжваецца ў законапраекце, не паведамляецца. Падобны артыкул у крымінальным кодексе ўжо існаваў. Яго адмянілі 3 гады таму. За дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі ў Беларусі паводле яго пакаралі 17 асобаў. Апрача таго, законапраектам аб змяненні кодэксаў дэпутаты ўнеслі адміністратыўную адказнасць за збор сродкаў для кампенсацыі выдаткаў асобам пакараным за парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. І спадарства літаральна перад выданнем з'явілася інфармацыя пра тое, што ёсць тэрмін гэтага пакаранню, магчыма, нават да 2 гадоў пазбаўлення волі, калі мы будзем дзейнічаць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Гэта тая ж самая гісторыя, якую ўжо праходзілі мы некалькі гадоў таму, у тым ліку і ў мяне дома адбываўся ператрус паводле гэтага самага артыкулу і пагражала 2 гады пазбаўлення волі. А ўжо цяпер з намі на сувязі праваабарончы цэнтр «Вясна» спадар Павел Сапелка і група «Дисsident by» Вячаслаў Касінераў. Вітаю, спадарства. Добрый день. Вітаю. Як вы бачыце, спадар Павел, гэты новы закон, які прыняты 2 гады ад імя дзейнасці вось гэтай арганізацыі, якая не зарэгістравана, якая нават закрыта, што гэта? Гэта чарговы пошук, што навешаць, груба кажучы? Ну, давайте пока не торопиться, это еще не закон, это только законопроект, хотя я, в общем-то, не думаю, что заставить себя ждать процесс трансформации законопроекта в закон. Это очередной инструмент для репрессий гражданского общества. Я хочу обратить внимание на то, что по тексту закона, а это, по сути, возвращение той статьи 193 прим, которая уже была у нас до 2019 года, с 2006 до 2019. И по тексту этой статьи наказывается участие в деятельности партии, иного общественного объединения, фонда, которые не прошли регистрацию или были лишены регистрации. Па сутнасці, сёння таксама мы маем шэраг арганізацыяў, удзел у якіх, мякка кажучы, пагражае немалымі тэрмінамі. Спадар Вячаслаў, як вы бачыце, ці гэта пагроза, ці ўжо ў сённяшняй судовай сістэме гэта тое, што нічога не змяняе па сутнасці? Я считаю, что тут скорее просто система уже вошла в такой штопор, и вряд ли это обусловлено даже какими-то, возможно, действиями с точки зрения, то есть никто это для себя, наверное, уже не оправдывает никак, то есть, потому что в данном случае скорее мы имеем вопрос, почему, вот я бы задался вопросом, почему это не было сделано раньше, да? Для режима вообще любые репрессивные практики свойственны, и они были свойственны всегда, тут только всегда для режима останавливали какие-то, например, санкции Запада, возможность как-то еще обмениваться чем-то и так далее. То есть получать оттуда какую-то прибыль финансовую, политическую.
Вот. А что касается современной ситуации, просто это логичное продолжение того, что мы имеем, что мы имели все там почти 30 лет, и сейчас просто момент, когда уже, собственно, какие-то стопора отсутствуют. Сёння праваабарончы цэнтр «Вясна» гаворыць пра 942 палітычныя вязні ў Беларусі. Гэта агромная абсалютна лічба, спадар Павел, але ці дастатковая? В каком смысле? У тым сэнсе, што Ну, нам для нас и 940 человек это чрезмерно много, и мне бы очень хотелось бы, чтобы у нас политзаключенных вообще не было. усім бы гэтага хацелася. Я пра тое, ці у нас не павінна быць яшчэ больш палітычных вязняў, бо па палітычных справах праходзіць іх усё ж такі значна больш, чым гэтая лічба. Напэўна, спадар Вячеслаў тут мае свае лічбы, наколькі мне вядома. Да, безусловно, мы считаем, что политзаключенных намного больше. Их даже намного больше, чем в нашем списке, которым на данный момент почти 1150 человек. Потому что непосредственно репрессивный режим заявил следующее, что 4961 дело, если не ошибаюсь, возможно, даже уже больше, было заведено в связи с протестами в Республике Беларусь. С учетом того, что после протестов было также и до сих пор продолжают заводиться уголовные дела, в том числе в отношении тех фигурантов, которые уже находятся в местах заключения, то, соответственно, фигурантов этих дел становится все больше и больше, то есть это уже там, возможно, перевалило за 5000. Поэтому в современных условиях, где репрессируют даже за волонтерскую деятельность, человека могут там закрыть на сутки, вплоть до того, что завести какое-то уголовное дело даже за помощь правозащитникам в рамках получения какой-то информации из судебных заседаний. Очень сложно работать, и поэтому мы покрываем, к сожалению, не все эти репрессивные, безусловно, без всякого сомнения, политически мотивированные уголовные дела. Но вот, да, мы утверждаем, что, несомненно, политзаключенных в стране больше. Спадару Павел, сёння, напрыклад, быў прызнаны палітычным вязням спадар Рыгор Кастусёў. Абвінавачванне ў змове ці іншых дзеяннях, здзейсненых з мэтай захопу дзяржаўнай улады паводле артыкулу 357 крымінальнага кодексу, калі акалічнасці справы, узрост, стан здароўя змешчанага пад варту палітыка сведчаць аб адсутнасці згаданых вышэй неабходных падставаў для ўтрымання пад вартай на працягу доўгага часу. Таксама у гэтай жа справе быў затрыманы Александр Фядута, але ён не прызнаны палітычным вязням. Чаму так адбываецца? Адкуль такая розніца? Як выглядаў гэты механізм? Эти решения принимаются группой правозащитных организаций, и, в общем-то, организации, имея свою автономию усмотрения по каждому случаю, принимают это решение такое, а не другое. Але таксама ўзнікае пытанне, тады ёсць нейкія крытэрыі, ці гэта шляхам абмеркавання робіцца? Як гэта выглядае? Есть критерии, которые признаны и приняты и признаны правозащитным сообществом. На основании этих критериев, собственно говоря, принимаются решения о признании тех или иных людей политзаключенными. Спадар Вячеслаў, чаму для вас так важна, каб усё ж такі палітвязнямі называлі большую колькасць людзей? Для нас это важно прежде всего, потому что если человек политзаключенным не назван, в том числе и ваши уважаемые независимые медиа постоянно публикует цифру, которую наши многоуважаемые коллеги озвучивают. А остальные люди, сейчас их в наших двух списках разница, это порядка 221, наверное, уже больше, просто они отсутствуют, то их нету. Это какие-то уголовники, которые сидят, возможно, где-то на каком-то сайте есть небольшая сносочка, там преследование чем-то мотивировано и так далее, но по сути этих людей как будто не существует ни для белорусского сообщества, что очень важно, ни для сообщества международного. Мы хотим, главная наша задача, это сделать их видимыми,
показать, что это не уголовники, это люди, которые там защищали себя, ну, в рамках просто чудовищной правовой ситуации в Беларуси, преследований, пыток и так далее. Это люди, которые имеют, в принципе, доброе имя и которые обязаны получить помощь, которую они заслуживают. Эта помощь прямо связана с тем, насколько они видимы, насколько по отношению к ним применяется, да, вот не просто какая-то трактовка их как уголовники какие-то, а политические заключенные. То есть это там человек, который так или иначе сражался за демократические ценности, боролся за них, там, призывал к чему-то и так далее. Спадару Павел, ці вось гэтыя аргументы не прамаўляюць. Я не ведаю, магчыма, на мове юрыдычнай яны не прамаўляюць, але на мове шараговай прамаўляюць хіба. Як гэта выглядае? Ці вы гатовыя прыслухоўвацца да таго, што кажа спадар Вячаслаў, кажуць іншыя, што ўсё ж такі, можа, нейкім чынам варта пайсці ў кірунку, каб шэраг іншых вязняў быў прызнаны палітычным таксама? Ну, я вообще всегда глубоко сожалею о том, что те люди, которые не были признаны политзаключенными по каким-то причинам, в том числе потому, что они не соответствуют критериям, принятым правозащитниками, для вас и для других людей являются уголовниками, вот как это прямо было сказано. Мне очень жаль, что только статус политзаключенного заставляет говорить о проблемах этих людей. И мне очень жаль, что мы сейчас с вами тратим время на то, чтобы измерять размеры вот этих списков, а не о том, чтобы говорить о политзаключенных, о том, как предпринимать меры по их освобождению, по тому, чтобы каким-то образом улучшить их условия содержания, Але ці непрызнанне, спадар Павел, ці непрызнанне палітычнымі вязнямі акурат не вядзе да таго, каб палепшыць гэтыя умовы і каб не наблізіць іхнае вызваленне? Ну, к сожалению, иногда признание политзаключенными как раз-таки ухудшает условия содержания. У часовай перспектыве. С другой стороны, я никогда не соглашусь с тем, что все те люди, которые совершили какие-то действия, исходя из каких-то политических движущих ими эмоций или еще чего-то такого, должны быть признаны политзаключенными правозащитниками. У правозащитников есть свои критерии, есть свои ценности, и эти ценности мы не ставим на службу каким-то политическим интересам и каким-то сиюминутным ценностям и потребностям. И я, собственно говоря, всегда говорю о том, что никто не принял на себя монополию на определение политзаключенными. Может, каждая инициатива, тем более инициатива, которая там состоит из десятка небольших инициатив, собраться и принять свой список и работать на основании этого списка, продвигать какую-то повестку в защиту этих людей. Это будет гораздо более, на мой взгляд, полезнее для них. Ну, вось група «Дисsident Бай» акурат гэтым і займаецца, так, спадар Вячаслаў? Вы робіце гэты спіс менавіта дзеля таго, каб дапамагаць гэтым людзям. Зрэшты, не лічу слушным, што мы марнуем час не на важныя справы, бо мы кожны дзень узгадваем палітычных вязняў і кожны дзень у нашых эфірах задаем пытанне пра тое, як дапамагчы гэтым людзям. Калі ласка, спадар Вячаслаў. Абсолютно верно. Просто я хотел немножечко вас поправить. Уж извините, что это не то, чтобы там я не говорю юридическим языком, когда описываю ситуацию и так далее. Просто вы спросили про мою мотивацию, я вам ее объяснил. А мы руководствуемся теми самыми критериями, которыми руководствуются наши уважаемые коллеги. Это критерии ПАСЕ, принятые в 2012 году. В 2013 году наши коллеги, собравшись с правозащитниками для стран СНГ, разработали свое видение этих критериев, свою трактовку и, собственно, их применение практическое. Но уже, вот, скажем, когда мы столкнулись с этой ситуацией, в
это переходя уже непосредственно к вопросу, да, там в 2016-2017 году мы своими глазами видели ряд кейсов, политически мотивированных непосредственно, ужасающих по своей сути, но в которых, по мнению тех правозащитников, которые уже работают давно, которые воспринимаются большинством общества как некие официальные правозащитники, они, к сожалению, не могут уже обеспечить этих людей надлежащей помощью именно в определении статуса политзаключенного. И вот отсюда как бы началась уже наша деятельность как такая оформленная, организованная. Да? То есть снова я очень важный момент напоминаю, и постоянно о нем мы говорим. То есть мы не придумываем велосипед, это не новые критерии. Просто мы предлагаем другой подход. Подход актуальной ситуации правового коллапса в Республике Беларусь. Когда Павел говорит, что они не указывают кому-то там, да, не пытаются обеспечить сиюминутный эмоциональный там политический порыв, но с другой стороны косвенно непризнание политзаключенным человеку может сказать, что вот есть определенный ряд действий, выполняя которые, например, защищая свою жизнь, защищая свое здоровье, ты можешь уже не попасть под эти критерии и сгинешь в тюрьмах, как вы справедливо говорите, безызвестный, без помощи и так далее. И никто про себя не напишет. Тут вельмі важна падкрэсліць, што і спадар Павел, і спадар Вячеслаў, і мы, як тэлеканал, говорым адным голасам пра тую ж самую рэч, што гэтыя людзі патрабуюць нашай увагі і нашай дапамогі, і гэта самае галоўнае. Як мы яе робім, якімі шляхамі, гэта яны могуць у нечым адрозніваюцца, але ідуць да адной мэты. Мы таксама памятаем, што у Белсата ёсць свае палітычныя вязні, хаця тут няма сваіх і чужых. Усе мы на адным баку. Дзякуй, спадарства, вам за гэтую размову. Павел Сапелка, праваабарончы цэнтр «Вясна», Вячеслаў Касінераў, група «Дысідэнт Бай» былі са мной і з вами на сувязі. Палітычная зняволеная грамадзянка Расіі Сафія Сапега 7 месяцаў знаходзіцца ў зняволенні. На пачатку месяца ёй выставілі канчатковае абвінавачванне ажно па 7 артыкулах крымінальнага кодексу, сярод якіх распальванне варожасці, арганізацыя гвалту і пагроз у дачыненні міліцыянтаў ды службовых асобаў, арганізацыя пагрозы забойствам ці гвалту ў дачыненні суддзяў. Нягледзячы на супрацу са следствам ды інтэрв'ю праўладным СМІ, канчаткова яе лёс вызначыцца па сканчэнні судовага працэсу. Пра гэта распавёў айчым Сапегі ў эфіры «Эхо Москвы». А вось сама яна напісала прашэнне аб памілаванні на імя самога Лукашэнкі. Ну, мы все-таки надеемся на помилование президента. Вот. Я знаю, что Софья написала прошение о помиловании. Это, наверное, не секретная информация. Штодня ў студыі «Белсат» мы згадваем палітвязняў у нашай рубрыцы «Жыве». Сёння мы расказваем пра Марыю Несцераву. Амаль усё жыццё яна працавала дзяржаўнай служачай. Была старэйшай інспектаркай мытні. Летась Марыя Несцерава была незалежнай назіральніцай на прэзідэнцкіх выбарах. Жанчыну затрымаў губазік, абвінаваціўшы ва ўдзеле ў масавых беспарадках, а суддзя Алена Капцевіч пакарала палітзняволеную 3 гадамі калоніі. Пакуль мы ў душы разам, гэтую сувязь не разарваць. А пасля сустрэчы і перамоваў у Брусэлі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка падзяліўся з Белсатам меркаваннем, што сярод апазіцыйных прадстаўнікоў ёсць тыя, хто ўжо цяпер гатовы ісці на перамовы з беларускім рэжымам. Вашай увазе ягоныя словы. Мы все больше и больше бачым, што адна з палітычных сілаў
выступае з іншага пункту гледжання, лічыць, што трэба ісці шляхам дээскалацыі, пачынаць дыялог з Лукашэнкам. Мне гэта пачынае непакоіць, бо калі мы ўзгадняем агульную пазіцыю, выходзім на міжнародныя сустрэчы, то мы павінны заходзіць з гэтай агульнай пазіцыі. Калі хтосьці спрабуе весці таемныя перамовы, можа такія і з прадстаўнікамі рэжыма, і спрабаваць пазней выносіць гэта на сустрэчы міжнароднага ўзроўня, гэта, мне падаецца, такая абсалютна нешчырая пазіцыя. Але гэта, я думаю, тэма для журналісцкага расследавання. У інтэрв'ю Еўрарадыё прадстаўнік Іван Краўцоў штабу Віктара Бабарыкі заявіў, што пастулат патрабавання новых выбараў нібыта аб'ектыўна зняты з парадку дня і што трэба думаць пра вызваленне палітвязняў. Мы 2 дні спрабавалі запрасіць прадстаўніка штабу Віктара Бабарыкі ў эфір, каб ён патлумачыў падрабязна сваю пазіцыю. Але запрашэнне не было прынятае, а цяпер, спадарства, да іншай тэмы. Латвія забараняла увоз на сваю тэрыторыю амаль 390 тоннаў нафтапрадуктаў з Беларусі. Латышскай мытні беларускі бок не прадставіў інфармацыі пра кантракт. Адсутнасць дакументаў дало падставу Латвіі меркаваць пра парушэнне дадзеных санкцыяў. Абмежаванні забараняюць транспартаванне нафтапрадуктаў ды іншых тавараў беларускіх кампаніяў з санкцыйнага спісу. Забарона на чыгуначныя перавозкі ў Латвіі дзее ад учора і працягнецца да 15 студзеня. А ўжо цяпер, спадарства, з намі на сувязі эканаміст Лео Марголін. Вітаю вас. Добрый вечар. Беларускі калій – гэта ахілесава пята афіцыйнага Менску? Безумоўна. Гэта галоўная крыніца, можа, пасля нафты, толькі нафтапрадуктаў па паступленню валюты ў краіну. І таму гэта вельмі такая адчувальная пазіцыя для беларускай эканомікі. Чаму, скажем, тыя краіны, як Літва, Латвія досыць радыкальна тут зрабіла? Ёсць санкцыі, ёсць забарона, няма ніякага транспарту, няма транзіту. Чаму Літва не ідзе на такі самы крок? Я думаю, што гэта пытанне часу. Хаця, безумоўна, для Літвы транзіт беларускі ён нашмат больш важны, чым для Латвіі. Для Латвіі больш важны расійскі транзіт. А ён якраз у апошні месяц падвысіўся, скажем так, транзіт, перавалка вугля праз Латвію павялічыўся амаль у 2 разы. У Літвы такой магчымасці няма. У ёй ёсць толькі транзіт Беларусі да марскіх партоў. Ёсць, напэўна, нейкі, можа, транзіт і з Расіі, але ён будзе ісці таксама праз Беларусь і праз Латвію. Таму для Літвы гэта больш адчувальна. Але на самой справе і тая і іншая краіна вельмі так высока цэніць свае адносіны са Злучанымі Штатамі Амерыкі у адрозненні ад шмат якіх еўрапейскіх краін. І таму вельмі адчувальная да пазіцыі Амерыкі ў адносінах да санкцый. Я думаю, што той час, які зараз якраз праходзіць, ён будзе выкарыстаны для кансультацыі з адпаведнымі амерыканскімі інстанцыямі, і гэтым таксама атлумачыцца і тое, што санкцыі латвійскі уведзены до 15 студзеня, і тое, што Літва, скажем так, вагаецца. Вы ведаеце, што 2 міністры нават падавалі ў адстаўку у сувязі з тым, што Літва не спыніла транзіт беларускіх тавараў. Мне здаецца, што будуць такія кансультацыі, і ў пачатку наступнага года будзе канчаткова вырашана, як сябе весці ў адносінах да Беларусі. І я думаю, што пазіцыя і Латвіі, і Літвы будзе такая супольная. Пры гэтым беларуская калійная кампанія прыгразіла Літве мільярдным пазовам ды іншымі праблемамі у выпадку спынення транзіту калійных угнаенняў. Пра гэта заявіла прадстаўніца кампаніі Ірына Саўченка. Паводле яе, санкцыі ЗША наўпрост не закранаюць узаемаадносін БКК і Беларускалі з літоўскай чыгункай. І вось што яна кажа. Сума прэтэнзій у гэтым выпадку можа дасягнуць
9 мільярдаў еўраў, але ёсць яшчэ адзін момант. У выпадку невыканання Літвой сваіх міжнародных абавязальніцтваў Беларусь будзе вымушана прыняць меры ў адказ, бо вашая краіна таксама з'яўляецца транзітнай краінай, абодвум краінам будзе складана і больш за ўсё пацярпяць народы абедзвюх краінаў. Ці гэта, спадар Леў, мова прапаганды, ці гэта ўсё ж такі рэальная пагроза для Літвы? Ну, я думаю, что это все ж таки больше мова пропаганды, миллиарды евро. Откуда яны взялись, эти миллиарды евро, коли весь транзит праз Литву и заробки Литвы на этом транзите в десятки разов меньше. Ну, а про контрсанкции, скажем так, ну, мы это уже не первый раз чуем, мы уже бачили про то, какие санкции введены супраць усіх краін Еўразвязу. Калі пачынаеш іх так прыстальна разглядаць, так бачыш, што гэта на самой справе, ну так, нічога акрамя прапаганды. Я думаю, што і з гэтымі пагрозамі будзе таксама. Тут беларускі бок пагражае з аднаго боку, кажа, што санкцыі нам не страшныя, але хіба ўсё ж такі вельмі страшныя і выглядаюць як стрэл сабе ў нагу. Безумоўна. І гэта датычыцца ўсіх відаў санкцыяў. Таму што Беларусь по эканамічных маштабах гэта невялікая эканоміка, прычым адкрытая эканоміка, якая ў значнай ступені жыве за конт транзіту. І таму, калі, скажам, Беларусь пачне перапыняць нейкі там транзіт, гэта вельмі балюча адаб'ецца на самой краіне, таму што это все ж таки объемы не такие, как у Литвы, это объемы из России, из Китая, из Еврозвязу. И коли они пойдут в обход Беларуси, то это будет вельми таки моцный удар, как кажут, будем бомбить Воложин. Таксама пытанне пра транзіт калійных угнаенняў Беларускайле, чаму Літва гэтага транзіту не спыняе, мы задалі літоўскаму палітолагу Віцісу Юрконісу. Давайте ўжо цяпер, спадарства, паслухаем і працягнем размову. Это непростая история, но все понимают, что как раз там, где непростая история, там и наиболее чувствительная история в плане того, как это воспринимает режим. И, очевидно, они делают много усилий через лоббистов, через юридических компаний, чтобы это предотвратить. Но политическая воля, как мы и говорили, в принципе, есть, что любые источники, которые поддерживают преступный режим, нелегитимный режим, должны закрываться. И эта позиция единая во всем Евросоюзе. Прычым афіцыйны Менск у гэтай сітуацыі ўвесь час агучвае нейкія яшчэ пагрозы пра контрсанкцыі. Чым рэальна можа адказаць? Это пытанне для мяне ці для Юрконіса? Так, спадар Леў. Так, спадар Юрконіс быў у запісе, пытанне да вас, канешне. Ну, реально вельмі мало чым можа адказаць Беларусь, скажем, Літве, бо Літва для Беларусі гэта транзітная краіна, а Беларусь для Літвы гэта не транзіт. Літва сама па сабе губляе шмат грошай, калі яна перапыняе транзіт з Беларусі, і таму, безумоўна, там эканоміка прыватная, там ёсць бізнесоўцы, якія шмат губляюць, і яны шукаюць розныя там шляхі, каб давесці, што не трэба гэтыя санкцыі ўводзіць, таму што, мол, Еўразвязак не ўвадзіў, а Амерыка таксама дакладна не казала, што вось транзіт павінен быць перапынены. Але для Літвы гэта пытанне маралі. Таму, калі дзяржава на ўзроўні ўрада прыме такое рашэнне, то бізнесоўцам прыйдзецца падпарадкавацца і нікуды не дзенуцца, нават улічваючы магчымыя страты. А адказу вялікага больш вось за тое, што могуць самі літоўцы страціць праз спынення транзіту, вельмі я нават не магу сабе уявіць, які яшчэ можа быць адказ.
Дзякуй, спадар Леў, за гэтую размову. Будзем, безумоўна, сачыць за гэтай тэмай, незалежна ад таго, што паказала прапаганда. Эканаміст Леў Марголін быў з намі на сувязі. А ў Вільні прайшла канферэнцыя ў справе праекту новай канстытуцыі, якую выпрацоўваюць дэмакратычныя сілы. Што адметнага будзе ў канстытуцыі новай Беларусі, якія правы і свабоды грамадзяніна яна будзе абараняць найперш, як будзе рэгуляваць баланс галінаў улады, спыталі непасрэдных удзельнікаў працоўнай групы. Распрацавалі такую формулу, такую прапанову, якая прадугледжвае пераразмеркаванне паўнамоцтва сярод розных галінаў улады, больш збалансаваная сістэма, якая, у прынцыпе, можна ахарактарызаваць як парламенцкая прэзідэнцкая рэспубліка. Зараз ёсць амаль што фінальны тэкст, які яшчэ варта абмяркоўваць, каб людзі ведалі, каб эксперты ведалі. І вось гэтая канстытуцыя мае важнае значэнне, таму што это падсумаванне этой працы, абмеркаванне з рознымі юрыстамі, прадстаўнікамі розных інстытуцый, палітыкамі. Больш за 30 міжнародных экспертаў прынялі ўдзел у распрацоўцы новай канстытуцыі, яе аўдыце. І вось зараз мы падсумоўваем эту працу. Асноўна гэта, канешне, праект канстытуцыі новай Беларусі і тое, што застаецца дыскусійным, і тое, што ўжо вырашана, і будзем гаварыць пра рэферэндум, і будзем гаварыць, чым адметна гэты праект канстытуцыі. Але разам з тым мы пачалі з міжнародных чыннікаў, таму што ў сённяшняй Беларусі гэта важна. Я б сказаў, што ўнутры краіны вось такое акопнае супрацьстаянне. З аднаго боку акопа і з другога. І няма пераможцы, які б сказаў, што вот мы перамаглі, мы абсалютна кантралюем сітуацыю. І ў гэтай сітуацыі знешнія чыннікі, яны ўзрастаюць. Вот этот текст, который подготовлен рабочей группой, текст для Конституции для новой Беларуси, это на самом деле может стать одним из самых прогрессивных текстов вообще, и даже в Европе, и в мире. Также вот эти все условия, они, наверное, как нельзя лучше диктует, вот на какие вопросы будущая Конституция должна отвечать, вот какие положения в ней специфически должны быть закреплены. Вот, например, вот там есть право на восстание, совершенно ясно. Вот то, что как раз белорусский народ на самом деле осуществляет теперь. Там есть все другие вот права человека, которые наиболее сейчас ущемляются. Я имею в виду там свобода от пыток, свобода собраний, свобода самовыражений. Вот это очень явно выражается тоже в этой Конституции. Спадарства, дзякую, што застаецеся з Белсатам ужо праз момант аб'ектыва. Сёння ў студыі Белсат для вас працаваў Сергей Падсасонны. Напрыканцы ад мяне вам перадсвяточнае відэа. У Аўстраліі святы Мікалай завітаў з падарункамі не толькі да людзей, але і да прадстаўнікоў багатай тамтэйшай фауны. Санта пакамунікаваў з гадаванцамі парку рэптыліяў і здзівіў іх адмысловымі пачастункамі. Добрага вечара, да сустрэчы ў эфіры. З'яўленне ў сталіцы ўкраіны скверу Кастуся Каліноўскага ўсё больш рэальнае. Ідэя належыць беларускай дыяспоры Кіева. Яе ўхваліла грамадскасць. Цяпер слова за кіеўскай гарадской радыё. Добрый вечар, з вами Александр Пуціла. Пачынаем аб'ектыў. І што яшчэ сёння ў выданні? Чаму прастойвае беларуская АЭС? Новае расследаванне журналістаў Белсату.
все гэтыя прастоі. Мы палічылі, гэта абходзіцца мільёны долараў зараз. Зараз беларусы аддаюць на то, каб яе рамантаваць. Белка олень погрожая Литве. Это как бы история никак не противоречит тому, что Литва была, остается и будет поддерживать демократическую Беларусь. 4 гады, як Беларусь стала IT-краіною. До чего довели лічбовую экономику? Каких-то новых супероткрытий у нас нету, каких-то новых патентов мы не получаем. Бадай самый скандальный проект у Беларуси за апошнія десятигоддзя – Астравецкая атомная электростанция. Насуперак абяцанням уладаў замест энергетычнай незалежнасці і бесперабойнай крыніцы доходаў у айчынны бюджэт АЭС сталася бесперабойнай крыніцаю стратаў і смяротнай пагрозаю нацыянальнага і міжнароднага маштабу. Чарговы выпуск праграмы «Давайте разбираться», што выйшаў у эфір Белсату сёння, асвятляе далёка не самы прывабны і без перабольшання страшны бок першай беларускай атомнай электрастанцыі. Падрабязней Валера Руселік. Першая беларуская АЭС працуе ўсяго толькі год. Стоп! Нават гэты просты сказ вымагае удакладненняў. За гэты год станцыя пад Астраўцом ужо адключалася прынамсі 8 разоў, ды прастойвала агулам каля 40% свайго працоўнага часу. Паводле новага расследавання падрыхтаванага камандай беларускага расследавальніцкага цэнтру інакш быць і не магло. На аб'екце, дзе з меркаванняў бяспекі ўсё мусіць працаваць бездакорна, цяжка знайсці хоць штосьці бездакорнае. Дзякуючы эксклюзіўнаму зліву ад кіберпартызан у нашым распараджэнні атрымалася, так скажем, недаробкі на Астравецкай АЭС. Гэты спіс – гэта плюс-мінус 18 000 заўваг ад розных службаў, такіх як МНС, Дзяржбуднагляд, Дзяржатамнагляд, і яны датычацца дапаможных сістэм энергаблоку і пусканаладачных работ. Аўтары расследавання азначаюць, што да снежня сёлета гэты спіс усё-ткі скараціўся да 3000 недахопаў, але і гэтая лічба не гарантуе, што неўзабаве станцыю не давядзецца адключыць зноўку. Таксама журналісты падазраюць, што падобны спіс існуе і па іншых пазіцыях, у тым ліку па атамным рэактары. Асабліва трывогу выклікае сістэма пажаратушэння. Напрыклад, у будынку паравой камеры, якая адказвае за радыяцыйную бяспеку, зараз гэта сістэма пажаратушэння не працуе увогуле, але там цячэ дах, які рамантаваць ніхто не спяшаецца. Я не ведаю, мабыць, гэта нейкая альтэрнатыва на выпадак пажару. Над расследаваннем каманда БРЦ працавала амаль 4 месяцы, ды паразмаўляла за гэты час з шэрагам экспертаў у ядравай энергетыцы з розных краінаў. У выніку нашай калегі ўпэўнена сцвярджаюць, што сёння на Астравецкай АЭС непрацаздольныя цэлыя сістэмы. У прыватнасці эксперты налічылі ажно 60 заўвагаў, што да працы рэзервова-дызельнай электрастанцыі, якая мусіць забяспечваць працу АЭС нават у выпадку поўнай непрацаздольнасці апошняе. Да прыкладу, у выпадку пажару, паводкі ці іншай надзвычайнай сітуацыі. З-за праблемаў з каналамі сувязі тады гэтая рэзервова-дызельная станцыя папросту своечасова не ўключыцца. Калі мы будзем успамінаць гісторыю з японскай атамнай станцыі Фукусіма, якая выбухнула з-за таго, што яе затапіла, гэта адбылося таму, што спачатку быў дрэнна зроблены праект, і ён не ўлічваў гэтых параметраў. Зрэшты, акрамя крыніцы пастаяннай смяротнай небяспекі, Астравецкая АЭС ужо сёння з'яўляецца для беларусаў і сапраўднай чорнай дзіркай, у якую вылятаюць нашыя грошы. Кожны дзень вымушанага прастою аднаго з рэактараў, а іх з 365 было ажно 149, абыходзіцца ў 2 340 000 долараў США. То бок агулам замест маляваных уладамі казачных прыбыткаў толькі за прастой станцыі мы з вами заплацілі амаль 350 мільёнаў долараў. Все гэтыя прастоі мы палічылі, гэта абходзіцца мільёны долараў. Зараз беларусы аддаюць на то, каб яе рамантаваць, каб праводзіць гэтыя пусканаладачныя работы, таму каб мы павінны аддаваць гэты крэдыт у 10 мільярдаў. Плюс таксама мы закупаем уран
у Расіі і нельга казаць, што Беларусь стала незалежнай ад Расіі. Паўтор праграмы «Давайте разбірацца» з новым расследаваннем датычным астравецкай атамнай электрастанцыі глядзіце ў эфіры Белсату сёння за 10 на 2 ўначы альбо шукайце на нашым сайце і YouTube-каналах. Валер Руселік, Белсат. Заходнія санкцыі ў дзеянні. Сёння мытня Латвіі не пусціла на тэрыторыю краіны амаль 400 тоннаў беларускіх нафтапрадуктаў. Між тым Беларусь пагражае іншай балтыйскай краіне – Літве, судовым пазовам. Падрабязней у сюжэце Александра Баразенкі. Беларуская калійная кампанія можа падаць у суд на Літву у выпадку спынення транзіту калійных угнаенняў праз літоўскую тэрыторыю. Са словаў прадстаўніцы БКК Ірыны Саўчанкі, судовыя прэтэнзіі могуць выставіць і кампаніі-пакупнікі калію. Сума прэтэнзіяў у гэтым выпадку можа дасягаць мільярдаў еўраў. Але ёсць яшчэ адзін момант. У выпадку невыканання Літвой сваіх міжнародных абавязальніцтваў Беларусь будзе вымушаная зрабіць захады ў адказ. Бо вашая краіна таксама ёсць транзітнай краінай. Абедзвюм краінам будзе складана і найбольш пацярпяць народы абедзвюх краінаў. Паводле Ірыны Саўчанкі, санкцыі ЗША, што ўвайшлі ў сілу 8 снежня, не датычаць узаемаадносінаў БКК і Беларусь-Калію з літоўскай чыгункаю. Да таго ж раней Мінфін ЗША выдаў генеральную ліцэнзію на завяршэнне кантрактаў з беларускай калійнай кампаніяй, дзейную до 1 красавіка. Наверняка политическая воля есть, и она как погоня как бы чуть-чуть впереди, а техническое осуществление всего этого как бы чуть-чуть лагет, задерживается. Некоторые наверняка политики думали, что введя американские санкции это случится само собой, никаких действий воспринимать не надо, но оказалось, что не все так просто, и что некоторые вещи надо будет сделать и самим. У выпадку спынення транзіту угнаенняў Беларусь са свайго боку можа цалкам спыніць транспартаванне грузаў у Літву. Ці будзе гэта моцным ударам па эканоміцы нашай суседкі, як гэта сцвярджаюць у Беларусі? Та вымена выношкала 3%. Тавараабарот Літвы з Беларусю складае каля 3%. Гэта невялікі кавалак літоўскай гаспадаркі. І Літва дакладна справіцца ў выпадку спынення руху тавараў паміж краінамі. Страты атрымаюць дзяржаўная чыгунка і порт у Клайпедзе. Якраз гэтыя дзве інстытуцыі наймацней супраціўляюцца санкцыям, асабліва порт, адзін тэрмінал якога належыць Беларусі. Цяпер літоўскі ўрад разглядае магчымасць кампенсацыі стратаў для чыгункі і порту. А вось варыянты альтэрнатыўных шляхоў продажу прадукцыі Беларусь-Калію застаюцца няяснымі. Расійскія порты, пра якія раней казаў Лукашенка, папросту не маюць адпаведных магутнасцяў. Не атрымаецца гандляваць каліем і праз порт у Вэнспілсе. Улады Латвіі увялі забарону транзіту прадукцыі ўсіх беларускіх пасанкцыйных прадпрыемстваў, пакуль часовую да 15 студзеня. Олесь Баразенко, Белсат. Рэжым ізноў вяртае крымінальную адказнасць за дзейнасць у незарэгістраваных арганізацыях. Гаворка пра законапраект аб змяненні кодэксаў. Чальцы палаты прадстаўнікоў прынялі яго адразу ў 2 чытаннях. Паводле праекту крымінальная адказнасць чакаецца за арганізацыю ці ўдзел у дзейнасці палітычнай партыі, грамадскага аб'яднання, рэлігійнай арганізацыі ці фонду, што не прайшлі ў вызначаным парадку дзяржаўнай рэгістрацыі. Калі ў дачыненні НДА набыла моц пастанова аб прыпыненні дзейнасці ці ліквідацыі, удзел у яе дзейнасці таксама караецца паводле крымінальнага кодэксу. Прадугледжанае пакаранне, штраф, арышт або зняволення тэрмінам да 2 гадоў. Падобны артыкул у крымінальным кодексе ўжо існаваў. Яго скасавалі 3 гады таму. За дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі ў Беларусі паводле яго пакаралі тым не меней 17 асобаў. 3 гады калоніі за нібыта абразу Лукашэнкі. У судзе Шчучынскага раёну суддзя Дмітрый Цівунчык вынес прысуд гарадзенскаму блогеру Вадзіму Ермашуку, вядомаму як Вадзімаці. Абраза прэзідэнта і здзек з дзяржаўных сімвалаў. Гэтак афіцыйна гучаць артыкулы крымінальнага кодексу, паводле якіх Вадзіму Ермашуку прысудзілі 3 гады зняволення. Абразлівымі суд палічыў каментары блогера пад фотаздымкамі Лукашэнкі. Нелегітымны прэзідэнт, апошні дыктатар Еўропы і пацучыны кароль, а таксама сторыс у інстаграме, дзе Вадзімаці называе чырвона-зялёны сцяг кавалкам анучы. Вадзіма я асабіста ведаю, і тое, што яму сёння далі 3 гады, гэта для яго, напэўна, удар, для нас таксама. Ніхто не чакаў, што за словы, за
тое, што ты кажаш, што не трэба так рабіць, і даюць вось 3 гады. Ніхто не верыў у Гродні, што ён прасядзіць увесь гэты час. І мы спадзяемся, што хутка убачымся. Сёння ж беларускія праваабаронцы прызналі палітычнымі яшчэ 6 зняволеных. Сярод іх старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў. Палітыка абвінавачваюць у дзеяннях, учынёных з мэтаю захопу дзяржаўнай улады. Ён застаецца пад вартаю ўжо больш за 8 месяцаў і мае анкалагічную хваробу. Усяго цяпер у Беларусі 933 вязні, прызнаныя палітычнымі. Решение о признании Григория Кастусёва политзаключенным было принято в первую очередь в связи с тем, что состояние его здоровья говорит о том, что он должен находиться на свободе. Мы просто, как правозащитники, понимаем, что нахождение человека с тяжелым диагнозом в условиях пенитенциарных учреждений, это означает практически дополнительное страдание и прямую непосредственную угрозу его жизни. Тым часам палітзняволеная Сафія Сапега, якую затрымалі разам з Раманам Пратасевічам у Менскім аэрапорце сёлета ў траўні, напісала прашэнне аб памілаванні. Пра гэта паведаміў айчым дзяўчыны. Сафію Сапегу абвінавачваюць паводле 7 артыкулаў крымінальнага кодексу. Наста Печанькова, Белсат. У Беларусі лік смяротных выпадкаў ад COVID-19 паводле афіцыйнай статыстыкі стабільны, зноў 16 чалавек за дзень. Новых выпадкаў захворванняў паболела на 832, а чыноўнікі працягваюць паслабляць абмежаванні. Гэтак ад сёння скасоўваюць абавязковую самаізаляцыю для кантактаў не толькі першага, але і другога ўзроўняў. Самаізалявацца цяпер мусяць толькі непасрэдна хворыя на COVID-19, але тыя, хто ўжо атрымаў патрабаванне аб самаізаляцыі, абавязаныя не вытрымаць. Таксама скасавалі самаізаляцыю для тых, хто вяртаецца з-за мяжы. Міністэрства аховы здароўя дазволіла вакцынаваць супраць ковіду дзяцей ад 12 да 17 гадоў. Для гэтага бацькам ці законным прадстаўнікам дзіцяці неабходна падпісаць згоду на прышчэпку. Кампанія вакцынацыі пачнецца 27 снежня, будуць выкарыстоўваць кітайскую вакцыну Вероцел. Да рэферэндуму наконт змены Канстытуцыі, анансаванага рэжымам на люты, застаецца ўсяго менш часу. Усё менш часу, аднак па сённяшні дзень афіцыйна не абвясцілі даты рэферэндуму, невядомы і тэкст зменаў у асноўны закон. Працягне Антон Каменскі. Мы должны сделать новую Конституцию. Да, прошло много времени, нужны определенные изменения. Тэкст новой Конституции обяцалі апублікаваць до 7 лістапада, потым до пачатку снежня, пасля Лукашенко заявил, что опубликуюць до Нового года. Он будет тянуть до последнего. Но, может быть, на общественное какое-то обсуждение вынесут, но надо понимать, что никакой дискуссии в обществе широкой, как это предполагается, с дебатами, например, как это было, когда был референдум по выходу Великобритании из Евросоюза, ничего подобного в Беларуси не будет. Референдум не под Лукашенко. Ну поймите вы, наконец, не проголосуют за изменение люди новой Конституции, останется эта авторитарная Конституция. Плебісцыт улады анансавалі на люты, яго правядзенне можа быць звязанае з атрыманнем расійскіх грошай, мяркуе Дмітрый Балкунец. Менск ужо заявіў, што папросіць у Москвы чарговую пазыку ў 3,5 мільярда долараў. Предполагаю, что некоторые кредиты, которые Беларусь запрашивает, они могут быть завязаны на проведение конституционной реформы и транзита власти в Беларуси. Дело в том, что Лукашенко стал чрезвычайно токсичным для российского крупного бизнеса. Это уже открыто признается. Роль Крамля ў зменах Беларусі сёння абмяркоўвалі удзельнікі канферэнцыі, прысвечанай канстытуцыйнай рэформе. Лукашенко губляе суб'ектнасць, то ёсць пэўная рызыка, што гэтую суб'ектнасць падхопіць Кремль, што было б для нас таксама абсалютна непрымальным. За Беларусь мусіць адказваць беларусы. Яны мусяць вызначаць, куды ў які бок ісці, якія каштоўнасці імплементаваць у нашым жыцці. У адрозненне ад уладаў грамадская група распрацоўвае праект новай канстытуцыі адкрыта. Тэкст дакументу выкладзены на сайце конституция.онлайн. Не Лукашенко менять политическую систему Беларуси, не ему переписывать Конституцию. Только тогда, когда он сыдзе, только тогда, когда пройдут свободные выборы у Беларуси, тогда мы сможем распрацаваць и принять нашу новую Конституцию. Пакуль жа рэпрэсія, разгорнутая уладамі супраць уласнага народу, пахавалі усе канстытуцыйныя правы і свабоды беларусаў. Антон Каменскі, Белсат.
Мінула 4 гады, як тады яшчэ легітымны Лукашенко падпісаў прагрэсіўны дэкрэт нумар 8 аб развіцці лічбавай эканомікі. Створаны камандою былога прэм'ера Сергея Румаса, праект меўся стварыць унікальныя умовы для майнінгавых кампаніяў, даваў правы крыптавалютам і токенам, нізкія падаткі IT-кампаніям, абяцаў будучыню інвестарам. Якія задачы ўдалося ажыццявіць, якія не і чаму, высвятляла Юлія Цяльпук. IT-краіна. Праграма стварэння ў Беларусі сучаснай лічбавай эканомікі выдатна развіваецца ў інфармацыйна-камунікацыйным накірунку. Карыстальнікаў інтэрнэту большая, інфраструктура лепшая. Другі накірунак, непасрэдна IT, таксама расце, кажа рэлакаваны ў Кіеў IT-спецыяліст. Это рост количественный, но не качественный, потому что каких-то новых супероткрытий у нас нету, каких-то новых патентов мы не получаем. Количество людей, работающих в IT, растет, но, опять же, именно та прослойка опытных специалистов, которые могли бы заниматься инновациями, она уезжает. На фоне паслявыбарчых рэпрэсіяў Беларусь рэзка пакінулі кампаніі, дзейнасць якіх не была прывязаная да месца, але шмат дасведчаных прадпрымальнікаў і ментараў мусілі падрыхтавацца да змены прапіскі, кажа Алексей. Зялёным святлом для іх стаўся правал трэцяга, які ў свеце лічаць самым важным накірунку развіцця лічбавай эканомікі. Гэта контент і СМИ. Мы в этом проигрываем абсолютно полностью, и я бы даже сказал, больше деградируем. Потому что, во-первых, закрылось самое большое СМИ в Беларуси, и самое популярное – это Тутбай цифровое. Это огромный удар по цифровой экономике. За любую креативность ты можешь получить срок в Беларуси. Это все приводит к тому, что белорусский контент становится просто стерильным, никому не интересным. Не дзеля гэтага 4 гады таму эканамісты-лібералы стварылі дэкрэт нумар 8 аб развіцці лічбавай эканомікі. Ён меўся прывабіць у краіну навацыйныя міжнародныя кампаніі, распрацоўнікаў беспілотнага транспарту, штучнага інтэлекту, тэхналогіі блокчейн і лічбавай валюты. Але ў наступныя гады дэкрэт аброс дадатковымі актамі, якія абмяжоўваюць яго выкананне. У выніку не замежнікі, а беларусы з менш прыбытковых сектараў эканомікі імкнуць перапрафілявацца ў айцішнікі. Хто тут його больш губляє, так це ось ті підприємства, з яких виходять спеціалісти, які вести в ІТ. Это могут быть нават не только там некие державные программисты, але и там докторы, и наставники, и все, кто там больш-менш англійскую мову ведае. На графіку ВУП Беларусі за 2020 год. Апроч салянкі і іншых відаў дзейнасці, інфармацыя і сувязь на трэцім месцы. Па выніках гэтага года доля прыбыткаў IT-сектару можа стаць большую, чым у будаўлянай і сельгазгаліне разам узятых. Паводле некаторых ацэнак, гаспадарка прасядзе з амаль 7 летась до 3% ВУП сёлета. Этот сектор для нас, как для Беларуси, уже важнее, чем эти два традиционных сектора. А если вы еще вспомните о том, сколько денег народных тратится на то, чтобы поддержать сельское хозяйство или строительство. Дэкрэт нумар 8 меўся стварыць клімат для распрацоўнікаў уласных лічбавых прадуктаў і платформ. Стрымала працэс прававая сітуацыя. А на пачатку года з 9 до 13% павысілі падатак, які абяцалі не чапаць. Конечно, там останутся только те люди, которые работают по аутсорсинговой модели, потому что она безопасна, потому что сегодня у вас работают люди, сегодня вы платите налоги, а завтра при изменении условий вы имеете возможность перейти в другие юрисдикции. Іншыя сур'ёзна настроеныя на рост кампаніі сапраўды паволі пераносяць бізнес за мяжу. Найбольш у Грузію, Украіну, Літву, Польшчу, якія саступаюць у падатковых умовах, але даюць прадказальную перспектыву. Юлія Цяльпук, Белсат. Самую вялікую калядную ялінку ў свеце можна пабачыць у італьянскім гарадку Кастельёне дель Ляк над возерам Тразімену. Больш за кіламетр даўжынёю, бо яна не расце, як звычайнае дрэва, а ляжыць на вадзе. Трымаюць святочнае дрэва 165 умацаванняў, а для таго, каб 2559 святочных лямпачак запаліліся, да возера прыцягнулі 7-кіламетровы кабель. Без каментара.
засталіся ахвочыя да перамоваў з беларускімі ўладамі? Ці мае хтосьці спадзяванне, што рэжым яшчэ не глыбока прасеў і хоць у нечым здольны перамаўляцца, а тым больш пайсці на нейкія саступкі? Гэтыя ды іншыя тэмы журналіст Віталь Цыганкоў абмяркуе з сённяшнім госцем размовы беларускім палітычным аналітыкам Вадзімам Мажэйкам. У аб'ектыве на сёння ўсё. Бывайце здаровыя. Да сустрэчы.